Усім прывітанне, гэта жывы эфір Еўрарадыё. Маша Калеснікава пры мікрафоне. Мой сённяшні госць гэта хацела сказаць музыка, але мне падаецца, Сярожа, што за гэты час у беларускай музыцы і ты ўжо сапраўды ў душы музыка, праўда? Можа быць, да, прывітанне ўсім. Ну, прывітанне. Сергей Будкін, заснавальнік Тузіна FM, Тузіна гітоў, вось днямі аб'явіў пра тое, што сайт, інтэрнэт-партал спыняе сваю дзейнасць, але працягне сваё існаванне ў выглядзе брэнду. Сярож, ну натуральна, што спачатку, калі чытаеш першы, другі сказ, становіцца неяк так страшна, таму што мы за гэтыя 17 гадоў, пакуль існаваў Тузін, так, мы столькі ўсяго страцілі, што тычылася беларускай музыкі, праўда, парталаў, нейкіх суполак і так далей. Вось. Але потым я прачытала твае бадзёрыя думкі пра тое, што ўсё захаваецца ў якасці брэнда, што насамрэч нічога не спыняецца, а наадварот працягваецца, і ў цябе такая вера ў будучыню, што мне адразу палягчала. Ну так, тут размова ідзе не пра расчараванні нейкія, а пра тое, што трэба ісці надалей, і тое, што нешта зачыняецца, гэта значыць, што нешта адчыняецца новае. Таму я тут якраз з такой канатацыяй гэта падавал, потому што паўгады таму, напэўна, калі я просто стаміўся ад інтэрнэта і ўсяго, напэўна, я бы падаў гэта трошкі інакш, што музычная журналістыцы ўсё кепска, што беларуская музыка нікому не патрэбна і так далее. Але я вырашыў памаўчаць, паварыць гэта ў сябе і парабіць як бы справы сумежныя з Тузіном, больш актыўна, і прыйшоў да высновы, што гэта працэс такі як бы заканамерны і лагічны. У цябе так прыгожыя птушкі спяваюць, Сярож. Ну так, на вёсцы тут мы. Класна. Слухай, давай, можа, падвядзем нейкі такі вынік. Што зрабіў Тузін для беларускай музыкі за гэта 17 гадоў? Так, я разумею, што гэта такое крыху дурное пытанне, таму што, тут ужо той унёсак, насамрэч, ён такі немагчыма яго ахапіць, таму што ён такі магутны. Але вось для цябе, менавіта як заснавальніка Тузіна, што самае галоўнае ты можаш выдзеліць? Ведаеш, я вось калі гэты пост свой рыхтаваў, неяк думаў, вось як што падаць, заадно паглядзеў матэрыялы пра Тузін, якія рабіліся, і выйшаў на такі цікавы матэрыял, вядомы і табе таксама Ольгі Самусік, якой, на жаль, ужо няма з намі. Яна рабіла з нагоды аднагоддзя Тузіна для музыкальнай газеты інтэрв'ю з такім загалоўкам «Госці з інтэрнэту». То бок, на той час, калі Тузін паўстаў, в прынцыпе, яшчэ была развіта газетная журналістыка, не было, дарэчы, ні Еўрарадыё, ні Белсату, ні Радыёрацыя. Все здавалі тэксты ў набор, як бы, пішучы ад рукі. То бок, яшчэ былі такія часы, што ў інтэрнэт не кожны ведаў, як зайсці. І тады, натуральна, гэта была вялікая падзея. Мы былі адным з галоўных сайтаў байнету наогул і рушылі гэты, як бы, працэс. Мы неяк падлічылі, па-моему, з ветрамеханічным сузаснавальнікам, ідзе год 16-17 таму, што кожны трэці, хто меў доступ у інтэрнэт у Беларусі на той час, заходзіў на Тузін. Там нейкая парадаксальная статыстыка была. Натуральна, за гэты час зроблена неверагодна шмат. Я збіўся на другой сотні, як бы, праектаў, да якіх меў дачыненне Тузін, ці рэалізоўваў разам з партнёрамі, ці прыдумываў, ці вёл. І гэта як бы багаты кавалак, і вот якраз гэтая частка Тузіна, якая ў асноўным звязана ўжо з офлайн дзейнасцю, з нейкімі падзеямі, конкурсамі, адукацыйнымі рэчамі, яна нікуды не сыходзіць. Таму што зрабіў Тузін, мне здаецца, гэта пытанне для асэнсавання ўжо тым, хто будзе разбірацца з тэмай як бы беларускай музычнай культуры пачатку 21-го стагоддзя, хто будзе пісаць нейкі даследніцкі артыкулы, працы, я спадзяюся, можа нават дыпломныя там, і навуковыя даследаванні будуць, потому што трэба, каб прайшло трошкі часу, каб можна было паглядзець на гэта як бы трошкі зверху. Таму што пакуль ты ў працэсе, пакуль я там тое, што было у 4-5 годзе, памятаю як учора, там як праграма Тузіноўская пачала выходзіць на радыё Рокс на той час, якая ставіла не шансон, а нармальную чалавечую музыку.
як потым выходзіла з Олегам Хаменкам на радыё Мінск, і пасля як бы першая песня, якая была ў лідарах Z белакрылы анёл, перакрывалася гімнам Беларусі, потому што праграма выходзіла перад поўначчу. Часам аўтаматам зрезалася як бы на палове гімнам песня лідара, якая вось у той час была лявона вось гэты хіт. Я доўга магу расказваць пра нашы праекты, потому што сапраўды іх безліч. Я вот спыніў сябе на думцы, што шмат хто цяпер, хто прыйшоў у інтэрнэт там ужо пасля 15-го года, скажем, нават паняцця не маюць як бы пра тое, што было зроблена Тузіном, а гэта як бы там такі маштабны праект, як перезагрузка, напрыклад, калі тролі, рыбак і воплі да пляс, ваздоб шыздуб спявалі па-беларуску для нашага праекту з будзем беларусамі. Гэта праект па вяртанню беларускага нямога кіно і прыцягненню да яго ўвагі Тузін немаўля. Гэта праект аўдыёказак Сяргея Вітушкі, гэта трыб'ют песнярам, які вось быў пакліканы па-новаму паглядзець на творчасць з нагоды юбілея там чарговага, які падтрымаў Ігор Лучанок. Гэта вельмі шмат праектаў. Гэта канцэрт памяці Сыса ў чырвоным касцёле, які таксама вот узгадваецца як сёння. Гэта быў 2007 год. Мы рэалізавалі такую як бы ідэю рок-канцэрта ў касцёле і дзякуючы гэтаму сабралі грошы на помнік паэту, які вось цяпер стаіць ужо доўга, больш за 10 год. І гэта вот то, што нейкія справы яшчэ відавочна можна неяк памацаць, убачыць. Там кнігі, дзякуючы там і нашаму праекту «Нерастраляны», які сталі з'яўляцца ўжо па-за ім, там абраны творы, там Юлія Таўбіна, Юркі Лявоннага, зараз там рыхтуюцца яшчэ некалькі праектаў. Карацей, вельмі шмат усяго, і мне здаецца, што ўнёсак мы зрабілі. Я чалавек сціплы, але натуральна магу проста агарнуць вось так памяццю і вокам як бы вот эти 17 год і сказаць, што мы іх пражылі не дарма. Ну, это сапраўды, і прыемна бачыць вось зараз, як музыкі рэагуюць на твае словы, як пішуць падзякі. Ну, гэта прыемна, правда? Ну, натуральна прыемна. Мне, конечно, прыемнасць у кішэнь не пакладзеш, таму што гэта, велізарныя выдаткі. Мне страшна як бы падлічыць колькі, таму што мы працавалі ў асноўным на аддачу. То бок мы просто кайфавалі ад гэтага працэса, і тут вялікі дзякуй ветру механічнаму, які фактычна ўтрымліваў Тузін. На той час гэта было вельмі не танна. Я магу прыгадаць, што просто хостынг абыходзіў са сайта $1500 на год. Але гэта была гарантыя, што мы працуем, потому што былі варыянты нейкага бясплатнага хостынга. Але тыя нават, хто яго прадастаўлялі, зараз згубіліся ў гісторыі байнету, таму што просто няма і следа. І натуральна гэта затраты на все гэтыя аккаунты платныя, на архіў, на даменнае імя і гэтак далее. Я не буду гэтым грузіць, але в пэўны момант як бы я зразумеў, што трэба не толькі аддаваць, але і браць нешта. Меня цалкам задавальняла, што я Тузіном займаюся ў асноўным пасля працы на той час просто журналіста там радыё, журналіста газеты, там фрилансера. І пасля таго, як я здаў усе матэрыялы пра палітыку, эканоміку там і гэтак далей, я ўжо сядаю за Тузіны і ўжо там перамаўляюся з музыкамі, там удакладняю інфармацыю, рыхтую гэты палотны як бы там прэзентацыі тэкстаў, у сэнсе песен, кліпаў, альбомаў, паралельна пішу на эксперты бай, паралельна яшчэ нешта раблю, і вось гэтыя энтузіасцкія справы сталі займаць больш часу, чым працоўных. І таму вот трэба было перагледзець гэтую павестку дня і абраць прыярытэты. Слухай, я так разумею, што ўсё адно Тузін будзе трымаць тусоўку, якая склалася вакол яго, ўсё адно вакол сябе, таму што як бы сайт ператвараецца ў брэнд, так, і адукацыйныя праекты, іншыя праекты кшталту там на радыёрацыя, так, это хіт-парад, так, там здаецца, так? На радыёрацыя выходзіць 2 праграмы, ўжо 14 год. Гэта радыё Тузін з Олегам Хаменкам, якая выходзіла на менскіх FM-станцыях, але была выціснутая.
І раней так, гэта была праграма пра гіт-парад, цяпер гэта праграма проста пра архіў Тузіна, то бок мы проста расказваем пра тыя песні, якія круціліся у нашых чартах, якія прэзентоўваліся ўпершыню на нашым сайце і гэтак далей. Матэрыялаў, верыш, як бы багата, таму праграмы хопіць яшчэ на дзесяцігоддзя. І другая праграма, уласна, мая «Музыка тыдня», якая таксама складалася ў асноўным з навінак, якія прайшлі праз Тузін. Цяпер я як бы проста все одно атрымліваю новую музыку, все одно ведаю, дзе яе шукаць, і таму я просто, і каб сябе падтрымліваць у такім працоўным стане, просто раблю падборку на гадзіну новай музыкі кожны тыдзень на радыёрацыях. Новай беларускай мовы? Выключна беларускай, пераважна беларускамоўнай, хаця натуральна, што ёсць як бы момант таго, што варта пашыраць, потому што тады стаўка ў 2003 годзе была апраўдана на тое, што мы падтрымліваем просто беларускую мову як такую, то есть пашыраем беларускамоўную нейкую прастору, у тым ліку ў інтэрнэце, з дапамогай музыкі як інструмента. Таму на той час тое, што мы прымалі толькі беларускамоўныя творы, было апраўдана. Тое, што мы працавалі з музыкамі не беларускамоўнымі і беларускімі і замежнымі, хто хацеў, каб яны хаця бы зрабілі гэты крок і паглядзелі, як яны могуць гучаць па-беларуску, таксама апраўдана. Але мне здаецца, тут місія выкананая, і цяпер мне стала цікава таксама як бы глядзець на гэта інакш і не абмяжоўвацца ў тым ліку мовай. Таму натуральна я канстатую, што ёсць беларускія праекты па-за моваю. Ну так. Давай тады пройдземся па тым, як Тузін стане лейблам. То бок гэта тычыцца менавіта конкурсу «Заставай», так? Не, гэта тычыцца ў прынцыпе ўсёй нашай дзейнасці, потому што, як я ўжо пачынала казаць, што тыя людзі, якія пасля 15-го года з'явіліся ў інтэрнэце, яны не ведаюць пра тое, што рабілася раней. Не пра нашы рэлізы, якія былі выключна альбо на сайце, альбо там нашым акаунце на SoundCloud, і гэтак далей. Таму ёсць час асэнсавання, па-першае, таго, што мы зрабілі, і каб з'явілася там на Google Play, на Яндекс.Музыка, там на iTunes, тая ж там песня Андрэя Макарэвіча «Снег». Вот зараз мы з Андрэем дамовіліся, што мы можам прадстаўляць яго інтарэсы па гэтай песні і будзем заліваць яго ўжо як новы рэліз, як сінгл. Вось адбылася прэзентацыя лічбавага рэлізу «Нерастраляныя», гэта таксама ўжо ад Тузіна сыходзіць. І я думаю, што проста ўсе праекты, якія мы рабілі, мы проста вот як бы перезагрузім ужо в лічбавыя прасторы на манер таго, што вот з'явілася там недавно НРМ, да, дыскаграфія, якая была недаступная раней толькі там па фану УКонтакце. Тую самую працу мы праробім як бы з мінулымі рэлізамі. Плюс так, гэта новыя рэлізы, па-першае, выканаўцаў, якія як бы з'яўляюцца такімі, ну, нашымі сябрамі, дзякуючы якім вядомасць, дзякуючы Тузіну, вядомасць якіх неяк пашырылася, яны як бы незменна з намі. Я маю на ўвазе два рэлізы, якія я магу праанансаваць вось тут і цяпер упершыню і для сябе. Давай. Рыхтуем, спадзяёмся паспець рэліз лепшых песен ад Юрыя Несцярэнкі за ўсю яго творчасць з нагоды яго 55-годдзя. І рыхтуем рэліз новага альбома гурта «Людзі на балоце», які як бы не існуе, але яны вырашылі дарабіць тую справу, альбом на вершы гарадзенскіх паэтаў, якую яшчэ задумывалі даўным-даўно. А гурт «Людзі на балоце» паўстаў проста як бы падчас канцэрта «Тузін Unplugged», які мы рабілі ў 12-м годзе. Яны прыехалі туды як гурт «Кальян», які вырашылі размарозіць сваю як бы там непрыязь з Менскам. Яны не гастралявалі, не гралі канцэрты ў Менску з 97-го года, по-моему, до 2012. Там свая была тэма. Вось яны прыехалі на наш канцэрт, а уехалі ўжо як гурт «Людзі на балоце». Там натуральна, што гэта такая сувязь непарыўная з Тузіном. Вось гэта такія два новыя рэлізы, плюс, натуральна, мы працуем з удзельнікамі конкурсу «Заспявай». Я вось бачу, у вас у эфіры былі ўжо таксама, як бы, і Паша Сергей Будкін крыху завіс у нас. Серож, далучайся да нас. Крыху зараз цябе не чуваць.
Я нагадаю, што наш сённяшні гость Сергей Будкін. Мы размаўляем пра тое, што інтэрнэт-партал Тузін-ФМ спыніў сваю дзейнасць праз 17 гадоў існавання, аднак ўсё астатняе працягваецца. О! Мы з табой дуэтам зараз размаўлялі, таму што ты завіс. Так. Таму ты можаш яшчэ раз сказаць тое, што ты казаў. Ты проста завіс, і мне давялося ратаваць сітуацыю карцей. Ясна. Ну вот першая частка гэта нашы даўнія рэлізы, які мы вяртаем публіцы ўжо праз лічбавыя платформы. Другая частка гэта рэлізы выканаўцаў, які звязаны з намі. Людзі на балоце і Юра Несцярэнка, здаецца, я паспеў распавесці пра іх. І трэцяя частка гэта зусім маладыя выканаўцы, якія працуюць з намі ў межах конкурсу «Заспявай». Ось як Паша Козіч, які быў у вашай студыі, як гурт «Юнасць», які таксама былі. То бок мы ўжо рыхтуем іх песні ў межах конкурсу, дапамагаем ім кансультацыямі, студыі і ўсімі магчымымі яшчэ метадамі. І па выніку іх песні размяшчаем ужо як сінглы, таксама на лічбавых пляцоўках. То есть, пакуль, мне здаецца, гэтага фронту працы дастаткова, потому што мы не будзем гнацца за тым, каб перацягнуць на свой лейбл нейкіх буйных гульцоў, потому што я разумею, што і ім гэта не трэба, і нам гэта не трэба. Плюс, это, в принципе, адзін з эксперыментальных кірункаў, ён не ёсць асноўнай дзейнасцю, таму, конечно, кантраляваць яго будзе складана калі. То есть, это маленечкі такі інді-лейбл, таму пакуль так, а там будзем глядзець. Слухай, я у цябе, здаецца, чытала, што ты узгадаў гэтую майнхаймскую поп-акадэмію. Так. Вось, і я так разумею, што ёсць нейкі такі момант, што хацелася б нешта падобнае зладзіць і ў Беларусі, так, Сергей? Так, это якраз адносна нашай адукацыйнай тэмы, якая ўсё больш мяне хвалюе і падабаецца. Яна пачалася з таго, што мы калісьці вырашылі з музычнага праекту, прысвечанага паэтам 20-30-х, зрабіць агульна такі адукацыйны, які разросся да паездак у рэгіёны, які зрабіўся рэальным адукацыйным курсам на сайце лятучага універсітэта, у межах якога знятыя куча лекцыяў пра гэтых паэтаў. Потым паралельна мы развівалі гэтую тэму якраз у межах «Заспявай» і падрыхтавалі проста унікальныя лекцыі, якіх проста аналагаў няма прынамсі ў Беларусі, а з улікам менавіта аналізу нашай сітуацыі. В прынцыпе, ніхто больш пра гэта і не распавядзе. І таму так, ёсць такая ідэя калі-небудзь, каб гэта разраслося у цалкам рэальна такі універсітэт, легальны, афіцыйны, з умоўнай назвай поп-акадэмія, бо ёсць падобная установа. У Берліне ты, здаецца, якраз таксама там была, так? Не, мы тады, калі ездзілі ў Берлін, мы ў поп-акадэміі не былі. Значыць, это мы ездзілі ў іншым. Асобна. Ну і там реально рыхтуюць па практыцы, па тэорыі людзей, які будуць працаваць у сістэме шоу-бізнеса раз, потому што у нас інстытут культуры, універсітэт культуры намінальна выпускае менеджер соцыякультурнай сферы, але гэта в асноўным яны ідуць в нейкія продажы, маркетинг, і я мала ведаю людзей, акрамя Віталя Супрановіча хіба, якія засвоіліся ў гэтай сферы, але пэўна, што Сярожачка, ты зноў прапаў. У нас тут з сувяззю невялікая праблема, таму што Сергей Будкін зараз знаходзіцца на вёсцы, і, відаць, ж не вельмі добра дабівае інтэрнэт, так што зараз зноў будзе такі дуэт, відаць, у нас з ім. Нагадаю, што Сергей з'явіўся. Алло. Мы зараз гаварылі пра тое, што... Карысталіся сваім досведам, а не тым курсам, які выкладаюць у дзяржаўным. Ты адказаў на пытанне, таму што тут крыху... Да, я прашу прабачэння, паколькі меня завязана да мабільнага інтэрнэта, то есть падчас таго, як мне нехта звоніць, оно перарываецца, тут не магу нічога зрабіць. Я хуценька скідаю, таму могуць быць там секундныя паўзы. Дык вось ёсць такая ідэя, зрабіць калі-небудзь у будучыню, бо гэта реально складаная справа, каб гэта был афіцыйны універсітэт
пагатоў. Але мы якраз рэпетуем у межах заспяваць, то складаецца як бы вось нейкія лекцыі, нейкія тэмы, мы высвятляем, што цікава яшчэ, дадаем нешта ўбіраем. Але там напісанне аранжыровак, там праца з вакалам, спецыфіка працы ў студыі, чаму трэба пісацца ў студыі, а не ў шафе дома там. То есть вось чыста музычныя практычныя рэчы мы злучаем з вельмі важнымі штукамі, якія па-за ўвагу абсалютна знаходзяцца. Гэта як вось сёння з'явілася лекцыя на YouTube, самаідэнтыфікацыя візуальная, то бок там неймінг, як ты выглядаеш, як ты сябе падаеш, то есть нават лога там і колерныя нейкія рашэнні. Всё гэта важна, і всё гэта мала ўлічваецца, як бы, на жаль, у нас. І плюс як бы лекцыі па гісторыі беларускай музыкі, потому что, на жаль, маладыя выканаўцы не ведаюць, што адбывалася да іх, і в прынцыпе без такіх навыкаў знайсці нешта таксама досыць цяжка. Таму яны могуць заявляць, што яны ўпершыню там зрабілі альбом у такім стылі і так далее. Таму лекцыі гісторыі беларускай музыкі ў кантэксце сучаснай гэта наогул як бы унікальная штука, рыхтуе Віктор Сямашка, які як бы часам здзіўляе мяне нават, потому што я як бы сябе лічу абазнаным у гэтай тэме. І аналагічная лекцыя гісторыя беларускай літаратуры у кантэксце сучаснай, потому что, на жаль, пасля школы людзі выходзяць пасля курса беларускай літаратуры, і пасля універсітэт таксама з адчуваннем, што ў беларускай літаратуры, акрамя там партызанаў і там прыродных нейкіх замалёвак, нічога не пісалася, што гэта адсталая, нецікавая як бы з'ява, і мы гэты таксама стэрэатып хочам руйнаваць. І пагатоў, што ў беларускай паэзіі шмат крыніцаў для натхнення, то есть это нармальная з'ява ва ўсіх культурах, у прынцыпе, еўрапейскіх, калі музыкі звяртаюцца да паэзіі. На жаль, у нас гэтая традыцыя перарвалася, яна існавала ў 90-х, памятаем там і Міхала Непадыстава, і Ігора Бабкова, і Анатолія Сыса, вершы якіх актыўна выкарыстоўваліся беларускімі музыкамі. Але, на жаль, вось недзе пасля 10-х гадоў асабліва эта традыцыя цалкам перарвалася. Таму мы хочам яшчэ злучыць вось гэтую плынь беларускіх музыкаў сучасных з плынню беларускай сучаснай паэзіі. І як сведчаць некаторыя прыклады, вось гэты канект адбываецца, і нават паэты, вершы якіх музыкі абіралі, часам убудоўваліся ў музычную праграму гэтых выканаўцаў і працягвалі ўжо супрацу як там творчы дуэт, да. Таму гэта все радуе, гэта пакуль знаходзіцца як бы унутры конкурсу, то бок хутчэй нейкія такія тэмы пакуль, якія адгукнуцца, я спадзяюся, праз 3, 5, 10 год, потому что мы пакуль фармуем, вось закладаем нейкую глебу, якая павінна быць, то есть павінна на нечым абапірацца гэта ўсё. І вось ужо 7 сезонаў, як бы, які дазваляюць казаць, што кожны раз мы праходзім нейкі шлях і закладваем яшчэ нейкі пласт, і гэта все, я спадзяюся, ператворыцца ў нейкую такую уцямную канструкцыю, якая не разбурыцца. Слухай, на твой погляд, наколькі важна, каб беларускія музыкі, маладыя музыкі, прынамсі, так, ідэнтыфікавалі сябе як частку агульнага музычнага беларускага працэсу? Вось наколькі гэта мусіць уплываць на іх творчасць, на іх светапогляд, і ўвогуле на тое, што атрымліваецца ў выніку. Таму што, ведаеш, я часта размаўляю з музыкамі, бяру іх інтэрв'ю, і вось я крыху збянтэжана гэтай адарванасцю ад самого працэса. Я не зусім разумею, як такое можа быць. Тут такое пытанне больш шырокае, потому што яны адчуюць сябе частку беларускага музычнага працэсу, калі яны адчуюць сябе прадстаўнікамі гэтай нацыі. Потому что, на жаль, як бы ад садка і па ўсіх астатніх як бы этапах адукацыі, у тым ліку, на жаль, і ў сямейным атачэнні вельмі часта людзей не вучаць нейкім рэчам датычным нацыяўтварэння, да. То есть тое, што мы беларусы, і тое, што гучыць в афіцыйным гімне, гэта не дае падставы для гонару і для таго, каб людзі адчувалі сябе беларусамі, і гэта гучала годна, потому что зараз, як правіла, якраз ёсць сорам за тое, што мы беларусы, значыць у нас усё кепска, дастаткова пачытаць рэакцыю звычайную абывацельскую на
матэрыялы пра музыку там на Тутбае, на онлайнеры, дзе як бы якраз вялікая аўдыторыя людзей. І можна там прачытаць, да, што стэрэатып, што беларускае гэта як бы нешта адстала, і ён, на жаль, як бы існуе, і з гэтым трэба змагацца. І, ў прынцыпе, беларусы як нацыя яшчэ, на жаль, не выспелі, у тым плане, што няма ні еднасці, няма, это там прывет Лукашуку, ні уцямнай нацыянальнай ідэі, і гэтак далей, таму што гэта павінна працаваць ад сям'і і садка, а на жаль, у нас гэтыя все працэсы парушаны, таму што у нас як бы не высветлены пытанні не тое, каб па мове і сімволіцы, а нават там па правапісе, да, там па нейкіх творчых саюзах, якіх заўжды два там чамусьці там і гэтак далее. І пакуль не будзе гэтай еднасці, не будзе і разумення таго, што мы вось частка гэтага чагосьці вялікага, да. Таму кожны сам па сабе у сваёй утульнай як бы прасторы, якая, як правіла, фармуецца расійскім інфармацыйным полем, все сядзяць вКонтакцікі, там, в Одноклассниках, спажываюць, ну, выключна як бы вот на лініі прасоўвання. То есть яны трапляюць у расійскі інфармацыйны таргетинг, так? І таму мы ведаем шмат расійскіх там музычных нейкіх тэмаў, музычных шоу, музычных герояў, да, але мы нічога не ведаем, напрыклад, пра польскіх, да? І каб вось наша выгадная там геаграфічная сітуацыя працавала ўсё ж такі на балансе, каб у нас прыходзіла інфа і было разуменне, што адбываецца і з захаду, і з усходу, я не кажу пра тое, каб перакрыць, закрыць там і паставіць там мур паміж Расіяй і Беларусю інфармацыйны там. Але я кажу пра тое, каб працаваць над тым, каб інфармацыя прыходзіла і аднолькава як бы даходзіла да людзей і з захаду, потому што это фармуе як бы, ну, вот, і свядомасць, і разуменне, і тады людзі просто не будуць вельмі радавацца таму, што яны папалі да Урганта, умоўна кажучы, да. Ну, конечно, гэта радасць выступ на вялікую публіку, але гэта нейкае самапрыніжэнне, потому што, ну, патрапілі, але, ну, трэба імкнуцца не толькі ў Расію, але і ў Польшу, в прынцыпе, да, там і далей. Поэтому, ну, тут шмат працы, і мне здаецца, што сваімі праектамі мы таксама трошки набліжаем вось гэта разуменне таго, што у Беларусі ёсць якасная музыка, у Беларусі, в прынцыпе, ёсць культура даволі там багатая, да. Просто гэтаму трэба даць выйсце, просто гэта трэба прыняць і полюбіць, і паставіць гэта, ну, нараўне, хаця бы, да, там, са сваімі любімымі там расійскімі выканаўцамі, потому что наши як бы не горш, а часам і лепей нават па нейкіх там выканальніцкіх тэмах, музычных, па крэатыву, па нечаму ўсяму. І сам той факт, што там беларусы, в прынцыпе, жыхары Беларусі абслугоўваюць фактычна рускую культуру як такую, да, і закрываюць там вялікую частку трафіка, што беларусы як бы працуюць на расійскі там забаўляльны шоу, да, беларусы прыдумваюць жарты для Урганта, там, да, беларусы там закрываюць усе расійскія чарты сабою, да. Вот просто можна уявіць, каб гэты багаты патэнцыял, да, беларусы реально таленавітыя людзі, яны прымянялі вось да сябе на свой рынок, на сваю краіну, то, ну, это было бы колоссально, як бы, просто. І гэта все ёсць, просто гэтым пакуль не зразумела людзям, як распараджацца, да, вот як распарадзіцца сваім талентам. Конечно, лепей як бы напісаць на расійскі рынок, каб як бы ахапіць мільённую аўдыторыю, чым напісаць песню па-беларуску і наўрад ці нават сабраць там залі ў Крычаве, потому что все не пойдуць яны, да, на беларускую зорку, на беларускамоўную зорку. Не пойдуць на зорку расійскую з Беларусі, гэта да. І гэта трэба, конечно, мяняць. Ох, слухай, так. Давай, у нас ужо застаецца 7 хвілін. Пагутарым пра нашае любімае. Ці ўсё ж сапраўды беларуская музыка нікому не патрэбная, Сярожа? Ну, я думаю, што зараз пра гэта крыху пагаварылі, але вось такія моманты адчаю, я так разумею, з табой таксама здараецца, што і, напэўна, за гэтыя 17 гадоў, пакуль існаваў сайт, так, тузін хітоў, ты не раз, відаць, опускаў рукі і думаў пра тое, што, блін, што я раблю, навошта это ўсё, калі паўсюль, ну, прадамся цяпер там цема беларускіх.
Не, ну у кожнай справе ёсць пад'ёмы, да, і падзенні, і заўжды, калі ты робіш нейкую там доўгую справу, заўжды будуць вот эти няроўнасці. Это нормально. То есть, да, былі перыяды расчаравання, былі просто вот сапраўды жаданне гэта ўсё кінуць ды заняцца як бы нармальна нейкай бізнес-справай. Але ну тут, конечно, грае ролю хто калі не я. Таму гэта выйшла на ўзровень, што мы не распавядаем ужо пра навінкі беларускай музыкі, а мы іх паказваем. І мы іх самі адкрываем часам. Да? Я маю ўжо на ўвазе тэлепраект Белсат Music Live, калі гэта перарасло ўжо в шоу такого сусветнага ўзроўню. Тут я таксама без сціпласці кажу, бо карцінка і гук, гэта кажуць спецыялісты як бы з розных краінаў, на ўзроўні як бы там узорных музычных шоу там кшталту BBC ці KXP. І таму гэта яшчэ адна якраз прыступка паказаць, што з беларускай музыкай ўсё добра. То есть яна ёсць, яна канкурэнтна здольная. Няма вот якраз гэтай глебы, пра якую я казаў, да, то есть закладзеных нейкіх рэчаў, якія павінны проста быць ужо. Не павінны кожнае пакаленне там новых людзей прыходзіць да аднаго і таго ж, да, то есть яны павінны прыходзіць ужо ў дарослае жыццё з разуменнем гэта. Таму мы тут адстаем вот в плане асэнсавання сябе у прасторы, як распарадзіцца сабой, сваім талентам, як прасоўваць сваю творчасць, потому что бяда вялікая, што ты геніальная, цябе не чуюць просто і пра цябе не ведаюць. Вот просто трэба развіваць вось навыкі данясення інфармацыі пра сябе людзям і развіваць іх таксама на падставе вот свайго нацыянальнага прадукту, потому что ну, конкурировать с русскими, оно як бы прыемна і цікава, потому что там вялікі бонус, калі ты скараеш аўдыторыю, то гэта некалькі мільёнаў. Але ну можна павывучаць прыклады, і я іх вывучаў, прыклады яшчэ меншых краінаў за нашу, дзе абсалютна развіт добра лакальны шоу-бізнес, ну там далёка не хадзіць, можна схадзіць там в Латвію, Літву, Эстонію. Літва, так. Угу. То есть Польша та ж, да, то есть там ёсць лакальныя зоркі, якія в прынцыпе задавольваюцца мясцовым рынкам, потому что калі ты вядомы на ўсю краіну, калі ты медійная персона, калі ты там пастаянна рэлізіш, робіш цікавыя кліпы і даеш карпараты там і туры па краіне, то в прынцыпе ты сябе забяспечваеш, і гэтыя мільёны, як паказвае практыка, можна назбіраць у сваёй краіне. Просто пра гэта трэба думаць. Таму ну я бы не казаў скептычна, што з беларускай музыкай ўсё кепска. Просто з беларускай музыкай яшчэ шмат трэба працаваць, зацікаўліваць бізнес як бы мясцовы, каб была падтрымка, зацікаўліваць слухачоў, працаваць вот над сабою в плане там развіцця навыкаў пэўных, да, якія дазваляюць нешта рабіць, і падыходзіць да гэтага як да бізнес-справы, потому что ўжо не працую просто, што я геніальны, прыйдзіце да мяне. Я ў чаканні як бы там кагосьці, хто мяне выведзе ў свет, не працую просто тое, што я раблю нешта на карысць нашай гаротнай культуры. Это таксама ноу, потому что недастаткова ўжо просто заявіць нейкую ідэю. Цяпер ее трэба раскручваць і раскручваць пісьменна, і гэтаму можна лёгка навучыцца. Вон СММ курсы за уикенд з тебя зробяць як бы суперменеджера, як бы самому сабе хаця бы. Таму я гляджу аптымістычна на гэта, і якраз таму я і натхнёны цяпер на новыя праекты. І цяпер просто я не буду апісваць прэм'еры, я буду іх паказваць, неяк прасоўваць. Таму ўсё мяняецца, ўсё пашыраецца, і гэта просто новы этап. Слухай, ну это, конечно, супер. Адзінае вось апошняе, я хацела туды за твой сайт, застанецца, правильно? На сайт заўсёды можна зайсці, паглядзець там нейкія архівы, бо ён нікуды не знікне, правильно? Ну, пытанне ўтрымання далейшага сайта, я там прыкідываў ўжо, што это $500 на год. Раней было не шкада зусім, потому что это пастаянная ідзея развіваецца. Зараз як бы плаціць за тое, што ляжыць мёртвым грузам, ну, просто псіхалагічна як бы цяжка. Прасіць у людзей грошы на краўдфандынгу таксама як бы дзіўна. Таму я буду думаць, што рабіць сайтам. Натуральна, хацелася бы не толькі захаваць архіў, але і вярнуць архіў, да якога не даходзяць рукі 2003-2013 года, і запакаваць гэта просто паводле Тузіна можна натуральна даследаваць частку беларускага культурнага поля вот, пачатку 21-го стагоддзя, да.
Я думаю, что это может быть просто сайт-візітоўка, то есть музей праектаў, умоўна кажучы, да, з архівам, з нейкім прайгравальнікам, магчыма, стрымінгам. То есть ёсць ідэі, як его трошки хаця бы зрабіць дзейным, каб там, ведаеш, не выглядала, як зараз, што людзі узняліся, выйшлі і зачынілі за сабой дзверы, да, паўгады таму, і больш на сайт ніхто не заходзіць. Таму, конечно, хочацца пытанне рэсурсаў, грошай, часу. Як заўжды, гэта 3 пытанні, які даводзіцца вырашаць людзям, які працуюць на фрылансе, у якіх шмат справаў. Але, ну, я думаю, паспяхова справімся з гэтым выклікам. Што ж, Сярожа, поспехаў. Дзякуй. Дзякуй табе, што ты сёння да нас выбраўся. У цябе класная карцінка, класныя птушкі. Ну, увогуле, Сярож, усё атрымаецца. Нагадаю, што гость сённяшняга нашага жывога эфіру Сергей Будкін, адзін з заснавальнікаў інтэрнэт-парталу Тузін Гітоў, пасля 17 гадоў існавання. Інтэрнэт-партал менавіта вырашыў спыніць сваю дзейнасць, аднак ужо будзе існаваць у якасці брэнда, таму будзем чакаць розных класных штук на Сергея і ад ягонай каманды і слух беларускую музыку. Пакуль!